Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Благаслаўлёны Бог наш спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хрыстос Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару нябесны, уваскрос з мёртвых. Слышальніку. Хрыстос уваскрос з мёртвых тройчы. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, хто ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Святы Божа, Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Троіца, жалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Выслухай, Госпадзе, справядлівую справу маю, пачуй мой кліч, прыхілі вуха да мальбы маёй з вуснаў крывадушных. Ад Цябе хай выйдзе суд мой, бо вочы Твае бачаць справядлівае. Калі ўведаеш сэрца маё, наведаеш мяне ўночы, выпрабуеш агнём, не знойдзеш ува мне няправеднасці. Вусны мае не зграшылі людскім звычаем, паводле слоў Тваіх я збярог шлях закону. Ступні мае трымаліся моцна сцежак Тваіх, ногі мае не пахіснуліся. Клічу Цябе, Божа, Ты ж выслухай мяне, нахілі вуха Тваё да мяне, пачуй словы мае, пакажы мне Тваю дзівосную міласэрнасць, бо Ты ратуеш тых, што прыбягаюць пад апеку рук Тваіх. Сцеражы мяне, як зрэнку вока, схавай мяне ў целу крылаў Тваіх ад грэшнікаў, якія насядаюць на мяне. Ворагі лютыя акружылі мяне, зачынілі сваё атлусцелае сэрца, вуснамі сваімі горда гавораць. Вось яны на кожным кроку мяне абступаюць, цікуюць, каб толькі кінуць мяне вобземь. Падобныя да льва, што дыхае на здабычу, да львеняці, што крыецца ў пячоры. Устань, Госпадзе, дарогу ім загарадзі, павалі іх. Мячом Тваім вызвалі ад грэшнікаў душу маю і рукою Тваёй, Госпадзе, ад людзей, лёс якіх дачаснае жыццё, і жывот якіх напаўняеш Тваімі дастаткамі, чыі сыны заўсёды сытыя, і рэшткі пакідаюць немаўлятам. А я ў праведнасці пабачу твар Твой, і, прачнуўшыся, наталюся бачаннем Цябе. Да Цябе, Госпадзе, узношу душу маю, Божа мой, на Цябе спадзяюся, не дай мне зазнаць сораму. Хай не смяюцца нада мною ворагі мае, Бо ўсе, што спадзяюцца на Цябе, не пасаромеюцца. Пасаромленыя будуць тыя, што ломяць веру без прычыны. Пакажы мне шлях Твой, Госпадзе, навучы мяне сцежак Тваіх. Кіруй мною ў праўдзе Тваёй, навучы мяне, бо Ты Бог і Збавіцель мой, на Цябе заўсёды спадзяюся. Успомні міласэрнасць Тваю, Госпадзе, міласэрнасць, што трывае вечна. Не ўспомні грахоў маёй маладосці і правінаў маіх, але згадай у міласэрнасці Тваёй мяне дзеля дабраты Тваёй, Госпадзе. Гасподзь добры і справядлівы, Ён навучае грэшнікаў шляхоў сваіх, у справядлівасці кіруе пакорнымі, настаўляе іх на праўду. Усе сцежкі Гасподнія, ласка і праведнасць для тых, што берагуць Яго прыказанні і запаветы. Дзеля імя Твайго, Госпадзе, адпусці грэх мой, бо ён вялікі. Хто той чалавек, што баіцца Бога? Ён пакажа яму, якую выбраць дарогу. Сам ён зазнае шчасця, а нашчадкі яго будуць мець у спадчыну зямлю. Гасподзь спагадлівы для тых, што яго баяцца, і дае пазнаць ім свой запавет. Вочы мае заўсёды звернутыя да Госпада, бо Ён сам вырве сець у ногі мае. Глянь на мяне і змілуйся нада мною, бо я самотны і няшчасны. Суніми журбу сэрца майго, выведзі мяне з маёй цеснаты, глянь на маю бяду і цяжкасці, і адпусці мне ўсе правіны мае. Глянь на безліч ворагаў маіх, што ненавісцю лютаю ненавідзяць мяне. Сцеражы мяне і вызваль мяне, каб мне прыбегчы да Цябе, не зазнаць сораму. Хай праведнасць і бязвіннасць будуць мне абаронаю, бо на Цябе, Госпадзе, спадзяюся. Вызваль, Госпадзе, Ізраіля ад усіх бедаў яго. Змілуйся нада мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці і паводле мноства дабротаў Тваіх адымі беззаконне маё, асабліва абмый мяне з віны маёй, ад грахоў маіх ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў і зло перад Табою учыніў, Ты ж справядлівы ў Тваім прыгаворы і правы ў судзе Тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, у граху нарадзіла мяне мая маці. Але Ты, які любіш шчыра сэрца, паказаў мне глыбіню і тайну мудрасці Тваёй. Акрапі мяне гісопам, і буду чысты, абмый мяне, і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца ўпакораныя косці. Адвярні твар Твой ад маіх бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ва мне, Божа, і дух правы аднаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Верні мне радасць Твайго збаўлення і ўмацуй ва мне дух ахвярнасці. Буду навучаць грэшнікаў сцежкам Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызваль мяне ад крыві пралітай, Божа, Божа майго збаўлення. Хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе, на целапаленне, аднак, Ты не глядзіш прыхільна. Ахвяра Богу, дух скрушлівы, сэрцам пакорным і поўным скрухі Ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сыёну, хай муры Ерусаліму будуць зноў узнесеныя. Тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары і целапаленні, тады ўскладуць цялят на Твой ахвярнік. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хоць магіла была запячатаная, Ты, Хрысце Божа, раззяў з магілы, і хоць дзверы былі зачыненыя, Ты ў уваскрасенне ўсіх прыйшоў і стаў сярод вучняў Тваіх, абнаўляючы ў нас праз іх дух правы у вялікай міласэрнасці Тваёй. Хоць магіла была запячатаная, Ты, Хрысце Божа, раззяў з магілы, і хоць дзверы былі зачыненыя, Ты ў уваскрасенне ўсіх прыйшоў і стаў сярод вучняў Тваіх, Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос. Хрыстус эсферізм. Варлікі сферезн. Мілыя Богу браты і сёстры, вітаю вас у Доме Божым. Сёння нядзеля Антыпасхі, нядзеля Тамашовая, альбо ў народзе называецца яна па-іншаму нядзеля правадная. У гэты дзень у беларускай традыцыі, асабліва ў заходняй Беларусі, многія людзі пасля набажэнства ішлі на могілкі памянуць сваіх спачылых родных і блізкіх, менавіта на сёмы дзень пасля Пасхі. Сёння шмат інтэнцый, шмат намераў, якія нам, невялікай нашай супольнасці, трэба прадставіць на Божы суд, на Божы разгляд, на Божае заступніцтва. Першая інтэнцыя, конечно, сёння дзень маці, дзень усіх матуляў, якія нарадзілі часта ў вялікіх болях і цярпеннях дзяцей у гэты свет. Прывялі іх потым да веры, пастараліся, альбо стараюцца, намагаюцца прывесці да веры і шмат ахвяруюць сабою дзеля іх выхавання і выратавання. Другая інтэнцыя, якую немагчыма беларусу ніводнаму пазбегнуць, гэта сотні зняволеных у нашым краі, бяспраўна і беззаконна, якія церпяць мучэнні, катаванні, пазбаўленні сувязяў з роднымі і блізкімі, усялякі здзек і прыніжэнне. За іх таксама ускладаем сёння Богу нашу інтэнцыю, за гэтых людзей. Імёнаў вельмі шмат, усіх не пералічыш. Усіх, которые пад судом і следствам несправядлівым, усіх мы прадстаўляем Божаму заступніцтву. Ну і, канешне, сёння і учора дзень завяршэння Другой сусветнай вайны, якая прынесла ўсёй Еўропе і ўсяму свету шмат цярпенняў, мукаў, стратаў, гора. І мы прыносім на алтар Божы нашыя просьбы за душы ўсіх загіблых у часы вайны, як ваенных, так і мірных людзей, якія пацярпелі вельмі часта страшныя, па-сапраўднаму страшныя мучэнні і лютую смерць, будучы палянымі жыўём, будучы стралянымі, катаванымі. Прадстаўляем на алтар Божы не толькі ахвяраў вайны, але і ахвяраў тых таталітарных рэжымаў, якія панавалі ў нашым краі ў тыя часы, як гітлераўскага акупанта, так і сталінскага акупанта. Усіх людзей мы прадстаўляем заступніцтву Найсвяцейшай Багародзіцы і Бога у гэтую паслявелікодную першую нядзелю. Узнясем разам тыя, што сёння ў храме, і тыя, што глядзяць нашу службу выпадкова ці адмыслова онлайн, заклікаем усіх разам да супольнай малітвы і гэтая бяскроўная ахвяры, якая з'яўляецца найвышэйшай ахвярай царквы Божай Богу. Гэта найвышэйшая малітва з усіх малітваў, якая здзяйсняецца ў царкве Божай. Вельмі важна гэта ўсведамляць і не губляць ніколі магчымасці, каб самыя сардэчныя просьбы да Бога выяўляць менавіта ў часе літургіі, супольнага служэння ў царкве Божай. Амінь. Боже, очисти нас грешных и змилуйся над нами. Боже, очисти нас грешных и змилуйся над нами. Боже, очисти нас грешных и змилуйся над нами. Христос воскрес з мертвых, смертью смерть завоевал, и тым, что в могилах життя даровал. Христос воскрес з мертвых, смертью смерть завоевал, и тым, что в могилах життя даровал. Христос воскрес з мертвых, смертью смерть завоевал, и тым, что в могилах життя даровал. Слава на вышинях Богу и на земле супокой, добрая воля меж людей. Слава на вышинях Богу и на земле супокой, добрая воля меж людей. Господи, одомкни вусны наши, и вусны наши почнут обвещать хвалу Твою. Кадилу. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Да васкрэсне Бог і растачацца ўразе Яго, і да бяжаць ад лица Яго ненавідзяшчыя Яго. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Яко исчеза дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Тако да пагібнуць грэшніцы ад лица Божия, а праведніцы да возвеселятся. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Сей дзень егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вони. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Хрыстос васкрэс! Воістину. Christus ist veresen. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў. І тым, што ў магілах, жыццё дараваў. У міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За мір з вышыняў і збаўленне душаў нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За мір на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За свяцейшага Ўсяленскага Архіерэя і Айца нашага Францішка, Папу Рымскага, і богалюбнага епіскапа нашага Яна, пачэснага апостальскага візітатара архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Яго міласць караля Філіпа, за ўрад, належныя ўлады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоныя народы, украінскі, польскі, расійскі, літоўскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы мірныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, ў паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Шчэ ў міры Госпадаве памолімся. Госпадзе, памілуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Госпадзе, памілуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Пріснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Табе, Госпадзе. Твое е царство и сила и слава Отця и Сына и Святого Духа, ныне и повсякчас, и на веки вечні. Амінь. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада, буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святое Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Laten we nogmaals en nogmaals in vrede de Heer bidden. Heer, ontferm u. Ondersteun ons, red ons, ontferm u over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Heer, ontferm u. Laten we onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God, en altijd maagd Maria en alle heiligen gedenken, en onszelf en elkaar en geheel ons leven aan Christus, onze God, aanbevelen. Aan u, o Heer. Want Gij zijt een goede en menslievende God, en u zenden wij lofprijzing toe, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амен. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго пераследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і пераследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце, wijsheid staat op. Придите, поклонимся и припадем до Христа, Сыне Божий, что воскрес мертвых, Збаў нас, якія пяем Табе. Алілуя, алілуя, алілуя. Хоть могила была запечатанная, Ты, Христе Боже, зазял с могилы, и хоть двери были зачиненные, Воскресення всіх прийшов і стався род вучняв Твоїх, обновляючи в нас просих дух прави, великой милосердности Твоей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюды, и на веки веков. Аминь. Да пытливою рукою Томаш докранувся, да життя дайного боку Твоєго, Христе Божа. Коли Ты вошел про зачиненные двери, і разом з іншими апостолами вскликнув Табе: «Ты Господ мой и Бог мой». Бо Ты святый, Боже наш, и Тебе славу отдаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Амінь. Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний, жалься над нами. Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний, жалься над нами. Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний, жалься над нами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюды, и на веки веков. Аминь. Святый несмиротный, жалься над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, жалься над нами. Будьмо уважлівыя, мір усім. І Твоєму духу. Мудрасць. Прокимен. Великий Господ і усемогутний, і нема міри розуму Його. Великий Господь и всемогутный, нема меры разуму Его. Славьте Господа, бо добра петь хвалу Йому, бо солодко славить Бога нашого. Великий Господь и всемогутный, нема меры разуму Его. Великий Господь і усемогутний, И нема меры разуму Его. Мудрасць. Читання Деяний святих апостолов. Слухаймо уважліва. У тыя дні руками апостолаў рабілася многа знаменняў і цудаў у народзе, і знаходзіліся аднадушна ўсе у прытворы Саламонавым. З іншых жа ніхто не адважваўся далучацца да іх, але народ праслаўляў іх. І ўсё больш станавілася веруючых у Господа, мноства мужчын і жанчын, так што і на вуліцы выносілі хворых і клалі на пасцелях і ложках, каб, калі праходзіў Пётр, хоць цень яго упаў на каго-небудзь з іх. Сыходзіліся ў Ерусалім і многія з навакольных гарадоў, несучы хворых і нячыстымі духамі апанаваных, якія і ацаляліся ўсе. Падняўся тады першасвятар і ўсе, што з ім былі, якія належалі да ерасі садукейскай, напоўніліся зайздрасцю і наклалі рукі свае на апосталаў і пасадзілі іх у грамадскую цямніцу. Ангел жа Господні уначы адчыніў дзверы цямніцы і, вывеўшы іх, сказаў: «Ідзіце і, стаўшы ў храме, Прамаўляйце народу ўсе словы жыцця гэтага. Мір табе, чытальнік. І твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяяць Богу Збавіцелю нашаму. Алілуя, алілуя, алілуя. Бо Госпад Бог вялікі і ўладар магутны над усёй зямлёй. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле, мір усім. І твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. У той час, у самы першы дзень тыдня ўвечары, калі дзверы дому, дзе збіраліся вучні Хрыстовыя, былі замкнутыя з апасення перад юдэямі, прыйшоў Ісус і стаў пасярод і кажа ім: «Мір вам». Сказаўшы гэта, Ён паказаў ім рукі і ногі і рэбры свае. І вучні Ягоныя ўзрадаваліся, убачыўшы Госпада. А Ісус сказаў ім другі раз: «Мір вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». Сказаўшы гэта, дзьмухнуў і кажа ім: «Прыміце Духа Святога. Каму даруеце грахі, таму даруюцца, на кім пакінеце, на тым застануцца». А Тамаш, адзін з 12, называны Блізнюк, не быў тут з імі, калі прыходзіў Ісус. Другія вучні сказалі яму: «Мы бачылі Госпада». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках у яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца майго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі маёй у рэбры ягоныя, не паверу». Праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя, і Тамаш з імі. І прыйшоў Ісус, калі дзверы былі замкнутыя, стаў пасярод іх і сказаў ім: «Мір вам». Потым кажа Тамашу: «Падай палец твой сюды і паглядзі рукі мае, падай руку тваю і ўкладзі ў рэбры мае, і не будзь няверным, але вернікам». Тамаш сказаў яму ў адказ: «Госпадзе мой і Божа мой». Ісус кажа яму: «Ты паверыў таму, што ўбачыў мяне, шчаслівыя ж тыя, што не бачыўшы, паверылі». Многа стварыў Ісус перад вучнямі сваімі і іншых цудаў, пра якія не напісана ў кнізе гэтай. А гэта напісана, каб вы ўверавалі, што Ісус ёсць Хрыстос, Сын Божы, і, веруючы, мелі жыццё вечнае у імя Ягонае. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Можна сесці. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Christus ist verriesen. Мілыя Богу браты і сёстры, вера і нявер'е, давер і сумненні, чорнае і белае, яно заўсёды побач. І вельмі часта яно злучаецца ў адным і тым самым чалавеку. Апостал Тамаш у гісторыі царквы называецца Тамашом няверуючым. Такая метамарфоза ягонага жыцця, што таго, хто аддаў у будучым сваё жыццё, паданне гаворыць, што ён за веру ў Хрыста быў скінуты на тэрыторыі дзесьці Індыі сучаснай, скінуты на коп'я з высокага мосту. І так загінуў, аддаў сваё жыццё за Хрыста. І вось яго традыцыя называе няверуючым. А называе яго дзеля таго, каб напаўміць, наставіць нас усіх з вамі, мілыя Богу браты і сёстры, у тым дерзнавенні, адвазе, якую мы вельмі часта павінны праяўляць у даследаванні сваёй веры, якая адкрывае шчаслівае жыццё з Богам. Што лёгка даецца, тое лёгка губляецца. Калі чалавеку дастаюцца грошы лёгка, ён іх траціць направа і налева, не задумваючыся аб іх цане, аб іх кошце і аб тым, што многія людзі гэтага не маюць. Калі чалавек мае моцнае здароўе, то ён і цяжкія рэчы на ўзрыў падрывае, падымае, не шкадуючы свайго здароўя, думаючы, што так будзе век. Але калі цяжкім потам запрацаваны рубель, карбаванец, то тады чалавек задумваецца над тым, як на што лепшае яго патраціць. Калі здароўе слабое, то чалавек смекалку праяўляе, як яму падняць нейкі цяжар такім спосабам, каб не надарвацца яшчэ больш. Тое самае, мілыя Богу браты і сёстры, адбываецца і ў веры. Калі вера слабая ў чалавека, то ён яе пакліканы умацоўваць, жывучы, практыкуючы, стараючыся паспрабаваць, што ж такое жыць паводле веры. Не паводле знешніх праяўленняў нейкіх, там стаўлення свечак, хаджэння проста рытуальнага на святы ў царкву, а што ёсць жыццё ў Хрысце? Як палец укласці ў раны Хрыстовыя, каб адчуць тое, што адчуў апостал Тамаш? Безумоўна, чалавек павінен пакаштаваць слодыч выканання запаведзі і слодыч таго, калі ён можа зграшыць і ўстрымаецца ад граху, якім мог он учыніць. І калі чалавек практыкуецца ў веры, калі ён практыкуецца ў міласэрнасці, ва ўстрыманасці, ва ўсіх тых рэчах, да якіх заклікае Хрыстос і Царква Божая, то ён паступова яшчэ больш пераконваецца ў тых праўдах, якія яму адкрываюцца і да якіх царква заклікае. Да чаго заклікае нас Хрыстос? Да чаго заклікае Святая Маці Царква? Ці заклікала яна каго-небудзь стаць на камені, стаяць 1000 дзён і начэй? Ці заклікала яна каго-небудзь адзець на сябе ланцугі і хадзіць па горадзе, бранчаць гэтымі ланцугамі? Ці заклікаў Хрыстос кагосьці так паступаць? Мы ведаем, да чаго заклікаў Хрыстос. Хрыстос заклікаў да выканання тых запаведзяў, якія былі абвешчаны ўжо прарокам Майсеем на гары Сінай, а перадусім рабіў акцэнт на тым, што гэтыя запаведзі трымаюцца ўсяго толькі на дзвюх: даверы да Бога і любові да бліжняга. Міласэрнасць, чыненне добра, адведванне тых, што ў цямніцы, што ў бальніцы, накармленне галодных. Вось чаго вымагае Хрыстос ад кожнага з нас. Не злоўжыванне тою ласкаю і тымі дарамі, якімі Ён нас адорвае. А дары бываюць розныя. Дары бываюць духоўныя і дары бываюць матэрыяльныя. Злоўжыванне і тым, і другім прыводзіць чалавека да краху жыццёвага, таму што перадусім чалавек губляе той арыентыр, на які ён павінен быў узірацца. арыентыр гэтай паўночнай зоркі, якою з'яўляецца Хрыстос. Апостал Тамаш кажа: «Пакуль не ўкладу пальца свайго ў рэбра ягоныя, ў раны ягоныя, не паверу». Тут адчуваецца і прэтэнзія, і нейкі палымяны упарты характар гэтага чалавека. Не паверу, пакуль вы не прыведзяце мне нейкіх відавочных доказаў. Калі ж Хрыстос яму сам аб'яўляецца, апосталы не прывялі ніякіх доказаў, яны не маглі нічога даказаць. Так і ў нас у веры бывае, людзі пытаюцца, чым ты дакажаш. Мы не можам прывесці доказаў практычна ніякіх, акрамя таго, што будзем патрасаць нейкае паветра і будзем казаць, і вельмі часта разнервуемся настолькі, што можам і пасварыцца з тым чалавекам, якога хочам прыцягнуць да Хрыста. Можам угневацца на яго, можам злавацца на яго, псіхаваць і нават пасварыцца і ніколі з ім не здаровацца з-за таго, што ён не хацеў паверыць мне і не захацеў паверыць у Бога і пачаць хадзіць у нашу царкву. Але, мілыя Богу браты і сёстры, калі Хрыстос аб'яўляецца сам, то чалавеку ніякіх доказаў не патрэбна. Калі Хрыстос аб'явіўся, то Пісанне не гаворыць, што Тамаш уклаў палец свой у раны. А ён зразу закрычаў: «Господ мой і Бог мой». Яму дастаткова было гэтага таямнічага аб'яўлення Хрыста, і ён не бачыць ранаў, не думае ўжо пра тое, можа, гэта нейкі прывід, як у свой час, убачыўшы Хрыста, падумалі вучні ягоныя і крычалі і палохаліся, што бачаць духа нейкага. Хрыстос ім доказы нейкія зноў жа прыводзіў, пачынаў з імі есці ежу, каб паказаць, што ён не дух, а што ён мае плоть уваскрослую і так далей, і так далей, доказы прыводзіць. Тут жа ён нічога гэтага не робіць, ён толькі аб'яўляецца, і адбываецца сустрэча Тамаша з Хрыстом. І эта сустрэча надзвычайная для яго самога. Не столькі для іншых людзей, не столькі для апосталу, а менавіта для гэтага Тамаша. Мілыя Богу браты і сёстры, калі царква заклікае да веры ў Бога, яна заклікае да таго, каб мы выйшлі насустрач Богу, якога яна прапаведуе. Насустрач і прагнулі сустрэчы, самі прагнулі сустрэчы з ім, без жадання і чакання таго, што нехта нам дакажа, без таго надзвычайнага цуда, якое вельмі часта мы вымагаем і ставім як бы ультыматум Богу, што, маўляў, вось калі ты нейкім спосабам знак мне пакажаш, то тады я паверу. Бо тысячы знакаў Бог праяўляе ў нашым жыцці вельмі часта. І асабліва ён праяўляе знакі ў жыццях іншых людзей. І мы бачым, наколькі людзі бываюць благаславёныя, незаслужана благаславёныя, і нейкі поспех іх атачае, і нешта іншае адбываецца добрае. І мы бачым, што нешта не тое з нашага пункту гледжання адбываецца, але ў той жа самы момант гэта знак надзвычайнай Божай міласэрнасці і цярплівасці. Знак таго, што Бог праз гэта хоча адкрыцца і гэтаму чалавеку, якога ён атачае надзвычайнай любоўю, паводле нас незаслужана. Мілыя Богу браты і сёстры, першыя хрысціяне ўдастаиваліся відавочных ацаленняў. Сёння ў дзеях апостальскіх Арсеній прачытаў нам урывак, дзе распавядаецца пра многа надзвычайных цудаў, што нават цень апостала Пятра была гаючаю для людзей. Калі ён праходзіў, то людзі клалі сваіх хворых, каб толькі цень прайшла над ім, і яны ацаляліся. Наколькі вялікая сіла была ў апосталаў пасля ўваскрасення Христовага, насколькі багатая ласка вылілася ў тыя часы на зямлю, і ўсё гэта адбывалася дзякуючы таму, што людзі мелі вялікую веру. Таму што вера сама і ласка Божая, яна выліваецца ў залежнасці ад таго, як людзі вераць. Пісанне так і кажа: паводле веры вашай і будзе вам. Калі ў нашым жыцці не шмат цудаў адбываецца, а лепш сказаць, калі мы іх не заўважаем, то трэба звярнуць увагу на тыя высілкі, якія мы павінны зрабіць у нашай веры. І гэтая вера, перадусім у даверы, зноў жа, падкрэсліваю, у даверы да тых словаў, якія Христос прамовіў, у даверы да таго, што калі ты не будзеш красці, то ты ўсё роўна будзеш матэрыяльным дастаткам забяспечаны. Калі ты не будзеш усялякім спосабам зневажаць людзей, намагаючыся такім спосабам сябе праславіць, то табе слава ўсё роўна прыйдзе за тваё добрае жыццё, за тваё добрае перакананне, за тваю пазіцыю. Бог цябе праславіць у той час, калі ты сам не будзеш чакаць, калі ты гэтай славы перастанеш прагнуць. А калі чалавек прагне гэтай славы, то яна вельмі часта прыходзіць з іншага боку. Яна прыходзіць тою няславаю, якая вельмі часта зноў жа прыніжае таго чалавека і прымушае рабіць рухі ў адносінах да іншых людзей, тыя, якія яшчэ больш сітуацыю пагаршаюць. Мілыя Богу браты і сёстры, нашыя думкі сёння з тымі людзьмі, ідэалы якіх сёння церпяць выпрабаванне у Беларусі, ідэалы свабоды, годнасці людской, вечнай мроі беларусаў людзьмі звацца, церпяць цяжкае выпрабаванне. Многія з іх знаходзяцца ў цяжкай роспачы. Многія, седзя пасаджаныя за краты, не атрымоўваюць ніякай інфармацыі звонкі і сядзяць у роспачы. Мы сёння ўзносім свае малітвы, не маючы магчымасць іх іншым спосабам суцешыць і падтрымаць. Мы просім Бога наведаць іх у гэты сонечны дзень, цёплы дзень, найцяплейшы травеньскі дзень у гэтым месяцы ў Бельгіі, каб ён праведаў іх промнем сваёй ласкі, каб суцешыў іх, падтрымаў і даў вялікую надзею, што яны стаяць за праўду, што яны стаяць за справядлівасць. І праўда і справядлівасць Богу любыя, і таму яны заўсёды будуць апраўданыя, і хоць яны пацерпяць з пункту гледжання людскога, вельмі цяжка церпяць, страшна церпяць. Але ўзнагарода іхняя, якую Бог ім рыхтуе, безумоўна, значна большая. Хай Бог падтрымае гэтых людзей, падтрымае тых людзей, якія знаходзяцца на свабодзе, але церпяць усялякі пераслед. І зноў жа за тыя светлыя ідэалы людзьмі звацца. Менавіта гэтага не хапае многім людзям, каб іх прызналі людзьмі, каб іхняе меркаванне, добрае меркаванне, неўтральнае меркаванне, благаславёнае меркаванне сталі паважаць настолькі ж, насколькі паважаюць сваё уласнае, адзіна правільнае. Мілыя Богу браты і сёстры, мы молім аб умацаванні веры ўсіх саслаблых у веры, праз тое, што мы іх спакусілі, праз тое, што мы неадпаведным спосабам сябе павялі ці нейкім спосабам недарэчным адказалі. Хай Господ умацуе іхнюю веру сваёй уласнаю асабістаю прысутнасцю ў іхнім жыцці. Хай ён зробіць ім індывідуальныя надзвычайныя знакі пазнання ягонай волі і навяртання. Хай спазнаюць, што аддаленне ад Бога, аддаленне ад царквы не прыводзіць ні да чога добрага і ўрэшце рэшт пакідае чалавека сам-насам з самым сабою. А гэта найгоршае, што можа здарыцца з чалавекам. Не проста разлучыцца з іншымі людзьмі, не проста страціць сацыяльны кантакт з іншымі, а страціць тую повязь з Богам, які можа замяніць усіх. Таму што ў апошні момант жыцця, асабліва ў глыбокай старасці, мілыя Богу браты і сёстры, здараецца так, што ўсе людзі адварочваюцца ад чалавека. Але калі яго не пакідае прысутнасць Божая, то ён знаходзіць усе тыя ласкі, якімі цешацца людзі, якія сядзяць за багатым сталом з сябрамі, прыяцелямі, суседзямі і знаёмымі. Молімся за ўсіх людзей, которые церпяць і перажываюць крызіс веры. Хай Господ наведае іх. У інтэнцыях матуль, у інтэнцыях зняволеных, у інтэнцыі Аксаны, нашай пеўчай, якая адзначае сёння дзень нараджэння, у інтэнцыях людзей, якія пацярпелі падчас Другой сусветнай вайны, у інтэнцыі людзей, якія пацярпелі ад жахлівага крывавага пераследу гітлераўскага і сталінскага рэжымаў. За ахвяраў рэжыму, які пануе зараз у Беларусі. За ахвяраў вайны, інтэрвенцыі, якую церпіць сёння украінская зямля. Хай добры Бог пачуе нашыя малітвы і злучыць іх з малітвамі ўсіх людзей сусветнай царквы, усіх вернікаў, шматлікіх вернікаў, і ўзмоцніць нашыя просьбы сваёй ласкаю. Амін. Скажам усе разам ад усяе душы і ад усяе думкі нашае скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе ўсемагутны, Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугаў Божых, Аліну, Анастасію, Давіда, Арсенія, Авеля, Змітра, Кацярыну, Ігара, Паўла, Кацярыну, Еву, Агату, Шарля, Тезаіменітую Аксану з роднымі, Святлану з роднымі і слугаў Божых, Ларысу, Аляксея, Данілу, Караліну з роднымі іх і слугаў Божых, Яўгенію, Наталлю, Валянціну, Андрэя, Сяргея, Анастасію, Наталлю, Уладзіміра, Валерыю, Дзмітра, святара Віталя, святара Вітальда, святара Расціслава, святара Яна і слугаў Божых, усіх, што загадалі нам нягодным маліцца за іх, заўсёды ўспамінаную Тамару, усіх нашых маці, усіх, што церпяць пераслед і сядзяць за кратамі, каб добры і міласэрны Бог наведаў іх і дараваў ім спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе, адпусціў ім усе іхныя правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць у ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за супакой душаў заснулых слугаў Божых, заўсёды ўспамінанага Аляксандра, Вольгі, Яна, Ганны, Аляксандра, Сафіі, Аляксея, Марыі, Уладзіміра, Клаўдзіі, Віктара, Сафіі, Аляксандра, Арсенія, Ядзвігі, Арсенія і слугаў Божых, Віктара, Андрэя, Міхала і слугаў Божых, Рамана, Сафіі, Міхала, Марфы, Валянціны, Васіля, усіх, што жыццё сваё за веру святую і айчыну нашую паклалі, усіх ахвяраў таталітарных рэжымаў, і каб ім былі дараваныя ўсе іхныя правіны, вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Каб Гасподзь Бог пасяліў душы іхныя, дзе праведнікі спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Змілавання Божага, Валадарства Нябеснага і адпушчэння грахоў іхных у Хрыста, несмяротнага Уладара і Бога нашага, просім. Дай ім, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Бо Ты ўваскрасенне, жыццё і супакой заснулых слугаў Тваіх, усіх тут намі ўспамінаных ад века супачылых хрысціянаў, Хрысце Божа наш, і мы Табе славу аддаем разам з адвечным Тваім Айцом, Усесвятым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы што тайны спосаб, мы што тайны спосаб прадстаўляем, прадстаўляем херувімам і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Вазьміце рукі вашы, благаславіце Госпада, благаслаўлёны Бог, які жыве ў Ерусаліме. Свяцейшага Усялянскага Архірэя і Айца нашага, Францішка Папу Рымскага і Богалюбнага епіскапа нашага Яна, пачэснага апостальскага візітатара архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў, у Хрысце ўсё духавенства і манаства, Яго міласць караля Філіпа, урад, належныя ўлады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, Богам сцеражоныя народы, украінскі, польскі, расійскі, літоўскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага. Дабрачынцаў і заснавальнікаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Госпад Бог у валадарстве сваім на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы, у мудрасці будзьма уважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Ўсемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, і любоў Бога і Айца, і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе, Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Святая Багародзіца, дапамагай нам. Анёл усклікнуў: «Поўнай ласкі, чыстая Дзева, радуйся». І зноў кажу: радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы і мёртвых узняў з сабою. Людзі, весяліцеся, свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо слава Гасподняя заззяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сыёне. Ты ж чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Насамперш, успомні, Госпадзе, свяцейшага Усяленскага Архірэя і Айца нашага Францішка, Папу Рымскага і багалюбнага епіскапа нашага Яна і ўсіх праваслаўных епіскапаў, захавай іх для святых Тваіх цэркваў, у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя і асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, у Господа просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апякуна душаў і целаў нашых, у Господа просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душаў нашых, і міру для свету, у Господа просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Господа просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць царства і сіла, і слава Отца і Сына, і Святога Духа, ныне і паўсякчас, і на векі вечныя. Амін. Мір І усім. Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой Усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Амін. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Weest aandachtig, het heilige voor de heiligen. Вонмем святая святым. Адзін святы, адзін Гасподзь Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях, хвалі, Ерусаліме, Госпада, слаў Бога твайго, Сыёне. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Прабачце, браты і сёстры, усе мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія зрабіў словам, учынкам, думкаю ці занядбаннем. Вось падыходжу да Хрыста, несмяротнага Уладара і Бога нашага. Святое і пачэснае цела Госпада і Бога, і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, даецца мне, святару Яну, для адпушчэння грахоў маіх і жыцця вечнага. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і учынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны, не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім Уладарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Хрыстос анэсці экnekrон, θάνατο θάνατον παθήσας, πέτεισεν τοις μνήμωσι ζωήν χαρισάμενος. Christus resurrexit de mortuis, mortem, mortem calcavit, et entibus in sepulchris vitam donavit. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живого даровал. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Komt nader met vreze Gods, met geloof en met liefde. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Святое Цела, Кроў Госпада Хрыста, прымай Святое Цела, Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, вечна. Слуга Божая Кацярына, прымай Святое Цела, Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў, за жыцця вечнага. Слуга Божая Галіна, прымай Святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў, за жыцця вечнага. Слуга Божая Кацярына, прымай Святое Цела, Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў, за жыцця вечнага. Амін. Слуга Божы Павел, прымай Святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў, за жыцця вечнага. Амін. Цела Хрыстова. Слуга Божы Зміцер, прымай Святое Цела і Кроў Госпада і Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў, за жыцця вечнага. Амін. Крыніцы несмяротнасці. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў, immer nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Узнясіся на нябёсы, Божа, па ўсёй сіле славы, узнясіся на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая, узнясіся на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая. Каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце. Атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Уладару, дабрадзею душаў і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных тайнаў. Зрабі простым наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай нашае жыццё, кіруй нашымі крокамі, малітвамі і заступніцтвам усяслаўнае Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. Імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваёй боскай сілай, не пакінь нас, якія спадзяемся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашым народам, усім народам свету, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаем Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласкай Ягонай і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў. І тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў, малітвамі Найчыстае свае Маці, святога апостала Тамаша, памяць якога сёння адзначаем, святога Яна Залатавуснага, архіепіскапа Канстантынопальскага, святое Маці нашай Еўфрасінні, ігуменні Полацкай, святаначальніка Кірылы, біскупа Тураўскага, святамучаніка Язафата, архіепіскапа Полацкага, святых і праведных Бога айцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амінь. Хрыстос уваскрос! Хрыстос васкрэс! Christus ist verriesen. Магутны Божа. Магутны Божа, Уладар сусвета, вялікі сонца і сэрц малых, над Беларуссю ціхай Вазьмі столік там. Красы Van achter staat een tafeltje. Klein tafeltje, ronde tafeltje. Kijk maar. Хвалы, дай спору працы, штодзённай шэрай, на лусту хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць. Браты і сёстры, дзякую вам за вашу малітву, за ваш прыход. Сардэчна віншую вас усіх са святам. Ад усяго сэрца, ад усёй нашай сям'і, ад усёй парафіі віншуем пані Аксану з днём нараджэння. Шматгадовая пеўчая, старанная памочніца наша. Вельмі ўдзячныя мы нашым украінцам, якія дапамагаюць нашай супольнасці ўжо на працягу некалькіх гадоў і рупліва і ахвярна служаць, як могуць, усімі сваімі сіламі, стараннямі, талентамі, якімі Бог надарыў. Зычым вам, пані Аксана, ад Бога багатай ласкі. Я там напісаў, але яшчэ раз паўтару, каб Господ спаслаў вам благаславенне у добрым здароўі, у дастатку, служыць Яму і людзям, каб вы маглі ў гэтым добрым здароўі і дастатку цешыцца ягонаю ласкаю яшчэ 100 гадоў і болей, каб знаходзілі у людзях заўсёды падтрымку, а ў Бога заўсёды суцяшэнне. Хай захавае ён вас на многія і добрыя леты. Дабрадзейнае, мірнае жыццё і ва ўсім добры поспех подай, Господи, слузе Тваёй Аксане, і захавай яе на многія і добрыя леты. Многія леты, многія леты, многія леты. Збаў, Хрысце Божа, збаў, Хрысце Божа, збаў, Хрысце Божа. На многія леты, на многія леты, на многія леты. Віншуем, хай гэтыя кветкі радуюць вашу душу і сэрца, і чым можам, дзякуем. Памажы, Божа. І перадусім дзякуем малітвай нашай супольнай. Мілыя Богу браты і сёстры, наступнае набажэнства ў наступную нядзелю о 12 гадзіне. Сардэчна ўсіх вітаю, сардэчна вітаю Крыштафа, сардэчна вітаю новых хлопцаў. Хай добры Бог вас усіх благаслаўляе. Падыдзіце ў складу крыж на галаву і хто. Прыходзьце, калі ласка.